Вы позорите нашу веру. Я сейчас говорю вам, чтобы вам вообще у вас уши вспыхнули яркий пламень. Раньше использование компьютера жестко. Нужна жесткость. Включение рукава. Ходит, понимаешь, толпы людей, чудаков, с ерундой всякой. С ерундой. Ни тебе молитвы, ни тебе покаяние, ни тебе милосердие, ни тебе изучение Священного Писания. Тебе банда шизофрения выходит с ерундой такой. Переставайте заниматься ерундой, переставайте. Будьте христианами, а не крохоборами этими. Покаялись раз и служите Богу, и все. Просили меня это. В конце концов, они убили собственную мать. Пришел отец с работы, они убили отца. И закопали его в гараже. Нашли деньги, купили себе игру и играют. Такой замерный происходит. Я не знаю ни одного примера положительного влияния компьютерных игр на сознание ребенка. Дароў! Калі вы, шаноўны інтэрнэт-прыгоднікі, натрапілі на гэтае відэа, вы мусіце ведаць некаторую колькасць відасянаў, дзе прадстаўнікі рускай праваслаўнай цэрквы адгукаюцца аб відэагульнях не самым пазітыўным чынам. Ці нават бачылі спецыфічныя агіткі, якія заклікаюць людзей берагчы сваіх дзяцей ад негатыўнага ўплыву відэагульняў. Але калі вы больш паглыбляліся ў пытанні, напэўна, знаходзілі і відэа, дзе маладыя бацюшкі адгукаюцца аб відэагульнях адносна нейтральна. Ці нават відэа і стрымы, дзе святары непасрэдна гуляюць у відэагульні, размаўляючы са сваёй аўдыторыяй. Нават больш, некаторыя з вас маглі сутыкацца і з асаблівымі кавалкамі кода, што пазіцыянаваліся як праваслаўныя відэагульні. Ці, прынамсі, з заявамі аб жаданні нешта стварыць у галіне так званага праваслаўнага геймдэва, якія, праўда, далёка не заходзілі. Таму заканамерным пытаннем з'яўляецца наступнае: а чаму ўсё так кепска? Бо вядома ж і пратэстанцкія відэагульні, якія акупавалі цалкам рэлігійны рынак мабілак, ці нават каталіцкія серверы Майнкрафта і Роблокса, або дыдактычныя праекты іншых праваслаўных памесных цэркваў. Каб адказаць на гэтае пытанне, мы паспрабуем прааналізаваць больш глыбока, чым з'яўляюцца гульні і тэхналогіі цалкам для праваслаўя, а таксама як змянялася стаўленне да відэагульняў з цягам гісторыі ў царкоўным дыскурсе. Ну і паспрабуем патлумачыць, чаму адні праекты з рэлігійным кантэнтам, нават калі яны цалкам праваслаўны ў сваім дусе, выклікаюць гнеў у іерархаў, а іншыя, афіляваны імі жа, з'яўляецца амаль нікому не патрэбнымі. Таму бярыце прысмакі і напоі, а з вамі я, Сашка Смоуш, і мы пачынаем! Для разумення таго, чым з'яўляюцца відэагульні для праваслаўя, трэба спачатку адказаць на пытанне таго, чым з'яўляюцца гульні і ігры ў сваім аналагавым вымярэнні для гэтай рэлігійнай сістэмы. І тут, на здзіўленне шматлікіх, можна знайсці даволі пазітыўнае бачанне гэтага феномена чалавечага жыцця. Чаму так? Справа ў тым, што як для старазапаветных юдэяў, так і для элінаў антычнасці ігры і гульні былі чымсьці большым, чым проста формамі баўлення часу.
Існавала як мінімум две метафоры: гульня як працэс стварэння сусвету і ігра як ідэальны стан яго існавання. Калі браць грэкаў, то першую метафору мы можам знайсці ва ўрыўках Геракліта, які апісваў працэс паўстання сусвету як гульню прадвечнага аёну. Другую у платонаўскіх законах, дзе богі праз залатыя ніткі гуляюцца з людзьмі як лялькамі у самыя лепшыя ігры, падчас якіх самі людзі натуральным чынам апынаюцца нагаднейшымі прадстаўнікамі свайго роду. Юдэйскі стары запавет ідзе прыкладна той жа логікай. Стварэнне сусвету можа апісвацца як гульня-танец пра мудрасці Божай, ці як гульня з хаатычным першасубстратам у выглядзе левіяфана. Ігры жа і танцы, як натуральны стан паводзінаў чалавека ў згодзе з запаветам, апісваюцца ў Захарыі і ў другой кнізе царства. Таму не павінна дзівіць і тое, што новы запавет, ідучы гэтай жа логікай, літаральна заклікаў людзей быць як дзеці, бо інакш ва ўладарства нябёснае яны не войдуць. І айцы старажытнай царквы вельмі працяглы тэрмін часу прытрымліваюцца той самай логікі. Напрыклад, размаўляючы о першай метафоры, Арыген называў гульнямі шлях, які абіраюць філосафы не на карысць бацькоў, але на карысць богапазнання шляхам упадабнення Богу. Іпаліт Рымскі называў богапазнанне праз богаўпадабнення гульнёй і вечным святам Логаса. Рэгор Багаслоў называў сам сябе музычным інструментам Святага Духа, а само багаслоўстваванне ігрой, да якой ён заклікаў людзей, каб тыя упадабляліся і цару Давіду. Фіон Александрійскі пісаў аб тым, што пазнаўшы стварэнне, трэба ставіцца да яго як да цацак, бо яно ў сваёй сутнасці з'яўляецца таксама гульнёй. Што тычыцца другой метафоры, то прыгадаю, што падобнай логікай кіраваўся і Максім Спаведнік, кажучы аб тым, што хрысціянскі рытуал – ігра, натхнённая гульнёй боскага стварэння, у межах якой Бог і чалавек камунікуюць. Яўсеві Кісарыйскі таксама апісваў працэс існавання сусвету як гульню пра вобраз будучага ўладарства нябёснага. Амвросій Медыяланскі сам бачыў у гульнях і танцах праявы Святага Духа. Такія развагі аб гульне можна ўпісаць і ў больш познюю праваслаўную багаслоўскую рамку – багаслоўе Рэгора Паламы, што было скіравана супраць людзей, якія лічылі, што з Богам можна злучыцца па сутнасці ці па постаці, растварыўшы сваю індывідуальнасць у Бозе. Калі вельмі коратка, гэты багаслоў сцвярджаў, што сутнасць Бога, як і чаго заўгодна ў сусвеце, з'яўляецца непазнавальнай сама па сабе. Таму сутнасць Бога і іншых суб'ектаў пазнаецца толькі праз энергіі, што літаральна з грэцкага перакладаецца як дзеянне. Аднак трэба памятаць, што сума ўсіх энергіяў дзеяў не апісвае сутнасць суб'екта іх ажыццяўляючых. То бок тое, што я гуляюся у Майнкрафт, не апісвае мяне вычарпальна, а толькі падкрэслівае тое, як я сам сабе перад вамі праяўляю. Але менавіта на падставе крытэрыя маёй гульні ў Майнкрафт я магу злучыцца з Богам у сінергіі і садзеянні, сінхранізацыі дзеяў, скіраваных на дыялог з Богам. То бок, у межах паламізма, ігры і гульні могуць быць месцамі, дзе можна быць здабыта сінхранізацыя ў дзеях з Богам, а значыць сінергія, дзе мы пазнаем боскасць праз дзеянні. Толькі варта памятаць, гулец у такіх гульнях мусіць ачысціць свой розум ад залішніх ведаў і быць наладаваным на пазнанне адзінаверных ведаў. Ужо нашмат пазней да падобных высноваў, але без флёру паламізму, прыйшоў і нямецкі каталіцкі багаслоў Хуга Рамер, што вядомы як аўтар багаслоўя гуляючай царквы. Сутнасць простая, чалавек і Бог павінны суіснаваць у эўтрапілеі, але каб яе дасягнуць, чалавек павінен упадобіцца к Богу гуляючаму, бо менавіта праз ігры і гульні праяўляецца ахвярная любоў Бога да стварэння і стварэння да Бога. Невялічка ўдакладненне. Трэба адзначыць, што разуменне эўтрапілеі Ранер засновы на інтэрпрэтацыі Фамы Аквінскага некамахавай этыцы Арыстотеля.
Апошні ў сваім творы пазіцыянаваў эўтрапілею як сярэдзінную дабрадзейнасць, што ляжыць паміж злом татальнай нуды і злом пустога блазанства. То бок добры той, хто можа жартаваць для сур'ёзнага, жартаваць педагагічна. Але з-за таго, што ў эпоху святых айцоў слова эўтрапілея пачала ўжывацца як сінонім слова бамалог, блазан пустаслоў, апостол Павел у пасланні да эфесінаў называў людзей у эўтрапілеі маралогамі, марнаслоўцамі. Гэта паўплывала на ўзнікненне партыі негатывістаў да феномену гумару і гульні ў іх свецкім разуменні, у якую ўваходзілі блажэнны Еранім, Ян Златавусны, часткова Амвросій Медыяланскі, ну і, канечна же, блажэнны Аўгусцін. Нешта так атрымліваецца, што партыя сур'ёзнічаў складалася з блажэнных асобаў. Забаўна. Але ігры і гульні маюць нейкія правілы, таму яны патрабуюць паслухмянства, каб дасягнуць смеха ці шчасця. Каталік Рэнэ Дэшэн гэта апісваў праз містычны саюз у Хрысце чалавека гуляючага і чалавека працуючага. Тут трэба дадаць, што дапаможнікам у сінергетычных гульнях з Богам ці ў эўтрапілеі могуць быць і тэхналогіі. Павел Фларэнскі лічыў, што паколькі ўвесь сусвет рухаемы боскімі энергіямі, то ва ўсім можна пазнаць яго гульні. Але каб гэта рабіць паспяхова, чалавек можа займацца так званай праекцыяй сваіх органаў ці арганапраекцыяй у сусвет, тым самым ствараючы тэхналогіі як працяг свайго цела для пазнання яшчэ непазнавальных рэгіёнаў рэчаіснасці. Гэты акт з'яўляецца да таго ж і творчым, а значыць, у ім чалавек упадабняецца Богу. І нават больш пераадольвае наступствы грэхападзення, аднаўляючы дом айкумену. Але пры выкананні умовы толькі ў межах так званага культа, бо па-за ім тэхналогіі шкодны. У гэтым сэнсе камп'ютары, кансолі, тэлефоны апынаюцца тэхналогіямі, праз якія чалавек можа уступаць з боскімі энергіямі ва ўзаемадзеяння ў лічбавай прасторы. І адной з формаў такога ўзаемадзеяння апынаецца геймплей. Кульмінацыйнай кропкай у гэтых развагах з'яўляюцца ідэі каталіка Франка Босмана, які разглядае відэагульні з аднаго боку як логітэалогікі, культурныя тэксты, у якіх так ці інакш могуць змяшчацца боскія сэнсы, сяменні логаса, што падрыхтоўваюць чалавека да ўспрыняцця Евангелія. З іншага боку, ён разглядае відэагульні як асобныя духоўныя прасторы, дзе чалавек можа ўзаемадзейнічаць з кінетычна абмежаванай боскасцю і самарэалізоўвацца духоўна, прыдбаючы духоўны капітал. На падставе гэтых дзвюх трэкаў Босман сцвярджае, што відэагульні могуць быць хрыстафорнымі, то бок тэкстамі-прасторамі, дзе чалавек можа упадабляцца самаму Хрысту і пазнаваць самога Хрыста праз геймплей. Гэта пераўтварае гульнявы працэс у сакраменталію, што не з'яўляецца таенствам, але духоўным дзеяннем, падобным на акт малітвы. З такім бачаннем згодны і іншыя сучасныя аўтары, але пратэстанты. Джошуа Уайс напрамкі называе відэагульні патэнцыйнай прасторай для эпіктасіса, бясконцага ўзыходжання да Бога, у межах якога адбываюцца прыгоды да упадабнення Хрысту. Бенджамін Чыка апісваў відэагульні як сродак тэаноміі, інструмент ідэнтыфікацыі Бога ва ўсіх культурных формах, што пры правільным выкарыстанні дазволіць пазнаёміцца ў дыялозе з боскай ісцінай як іншым і аб'яднацца ў гэтым дыялозе з гэтай ісцінай. Таму па Уільяму Оліверу для іх, то бок гульняў, тэалагічнай рэалізацыі не хапае толькі кампетэнцыі ў саміх катэхізатараў. Як мы бачым, сучасныя трэндавыя багасловы і багасловы старажытнай царквы бачылі гульню выключна пазітыўна, але гэты аптымізм сутыкаецца з жорсткай рэчаіснасцю, якую абмаляваў румынскі багаслоў Анойру Каласел. Ён паказвае відэагульні як асаблівую тэхналогію, праз якую геймеры ствараюць сваю ўласную светапоглядную матрыцу.
І паколькі відэагульні з'яўляюцца публічнай прасторай, яны выступоўваюць у якасці пляцоўкі тэалагічных баталіяў, якія архітэктурна спрыяюць рэлятывізму і поп-культурнаму скажэнню тэалагічнага дыскурса на карысць масавай аўдыторыі. Але гэты скепсіс прарастае стану сучаснай практыкі, аб якім мы паразмаўляем трошачкі пазней. Чаму? Бо відавочна, што сучасныя больш кансерватыўныя багасловы і святары не абапіраюцца на труды малавядомага румына. Іх погляды грунтуюцца на існуючым несвядома ў галавах страха, які быў сфармаваны яшчэ ў сярэднія вякі, але быў пераадолены толькі часткова праз інфантылізацыю гульні, аб якой мы зараз і паразмаўляем. Для таго, каб зразумець прычыны фармавання кансерватыўнага скепсіса святарства да гульняў, трэба звярнуцца да Аўгусціна Гіпанійскага. Ён, абапіраючыся на кнігу Эклесіяста, выкарыстоўваў дачыненне да гульняў слова «ванітас», якое літаральна азначае «мітусня». Для яго мітусня гэта штучна надбудова над боскім прамысленнем, якія адцягваюць увагу ад самого Бога і богапазнання. Звычайна такой мітуснёй ён называў гумарлівыя праявы культуры, якія з'яўляюцца надлішнімі для збаўлення, калі на іх глядзець з аскетычных пазіцыяў. Бо яны літаральна сцябуцца над сусветам, прыводзячы яго ў смерць, а не да жыцця вечнага. І гэтая метафора мітусні стала вельмі прыдатным інструментам у палеміцы з паганцамі, а таксама ў крытыцы малапажаданых форм народнай рэлігійнасці. У позняантычных і сярэднявечных трактатах дастаткова часта рэлігійныя практыкі паганцаў апісвалі як ігрышча, што непрыемны Богу. А самі народныя гульні ўспрымаліся як тыя ж самыя паганскія ігрышчы. Прытым гэта тычылася як і Англіі з Францыі, так і умоўнай Польшчы. Але вы можаце запытацца, няўжо ўсё было настолькі банальна, што ў сярэднявеччы людзі проста рэзка забыліся пра натхнённае апісанне ігр і гульняў і пачалі іх крытыкаваць як здзекі над прамысленнем. Шчыра кажучы, не зусім так, хаця большасць царкоўных дакументаў, як паказаў польскі даследчык Бубчык, сапраўды адмаўляюць гульням у праве быць духоўнымі з-за таго, што яны захопліваюць розум. Але гэта ж большасць і паказвае, што гульні адцягваюць увагу менавіта ад хрысціянскіх рытуалаў, ад служэння Богу. То бок гульні асуджаліся літаральна як альтэрнатыўная крыніца духоўнага досведа і як альтэрнатыўная форма часабаўлення. Пра гэта сведчыць і тое, што аб'ем крытыкі ў бок гульняў з боку святарства павялічваўся адпаведна з павелічэннем аб'ема капіталізацыі і інстытуалізацыі азартных гульняў ад 12 стагоддзя, што пазбаўляла літаральна цэркву прыбыткаў, ды і яшчэ маральны стан насельніцтва пагаршала. Роўшталь літаральна паказвала тое, праз супрацьстаўленне вобразаў карчмы і царквы ў мастацкай літаратуры таго часу. Але ладна, калі бы карцянкі проста рабілі насельніцтва жабрацкім. Яны ж яшчэ маглі быць і крыніцы рэлігійнага кароткатэрміновага досведу, што бачна ідэальна на прыкладзе эвалюцыі картаў тарокі ад 14 стагоддзя, якія ўжо ў новы час эвалюцыянавалі ва ўсім нам вядомыя карты таро. Ну і давайте не забываць пра дэфолтныя для таго часу феномены карнавала і блазану. Карнавал і асобныя святарскія гульні былі спробай часова інверсаваць актуальны парадак дня, перагарнуць яго нагамі дагары, а значыць, валодалі адносна рэвалюцыйным патэнцыялам, што магло бачыцца элітамі таксама не як самая бяспечная штука, калі такая гульня зацягнецца. Таму не павінна быць дзіўным, што ў сярэднявеччы пэўны час выкарыстоўвання гульняў нават у педагогіцы бачылася даволі скептычным. Варфаламей Англійскі літаральна называў гульні свалалюбствам, а біскупы Трэвіза і Грандысон лічылі іх прыдатнымі толькі для прывучэння дзяцей да працы. Жорстка абмяжоўваць гульні як рэкрэацыйную неабходнасць тых жа дзяцей прапаноўвалі Томас Бекетон і Хью Олдхэм. Інакш гэта шкода, фу-фу-фу. Сітуацыя змянілася толькі за кошт Фамы Аквінскага.
Гэты багаслоў давёў, што гульні самі па сабе ніякі не здзек над прамысленнем. Яны нейтральны да стварэння. Болей гэтага, ён апісваў гульні як вельмі моцны сродак уплыву на ідэнтычнасць людзей, таму іх трэба выкарыстоўваць дастаткова мудра, тады і сама гульня будзе формай мудрасці. І, як ён сам лічыў, часцей за ўсё гульні і былі мудрамі, бо ён і феномен задавальнення, якое прыносіць гумар і гульні, лічыў карысным, скіроўваючым да богапазнання пры падтрымцы эўтрапілеі, якую мы, дарэчы, сёння ўжо прыгадвалі. Таму, ужо пасля Фамы, творы багасловаў ставіліся больш памяркоўна да гульняў, калі тыя не з'яўляюцца нагодай да дармаедства ці не падмяняюць сабой літургію. Томас Хоукліў, Якуб де Сасоліс апісвалі гульні ўжо як пазітыўны сродак духоўнай адукацыі і структурацыі мыслення. А Вібаль Камбрэ увогуле распрацаваў свае косці для вывучэння дабрадзейнасцяў, а паралельна з ім святары пачалі ствараць гульнявыя пропавесці для нелінейнага чытання сярод арыстакратыі. І іронія ў тым, што ва ўсходняй праваслаўнай рэгіёне сітуацыя была амаль такая самая, але за адным выключэннем. Ніхто гульні не абмяркоўваў. Та і нават грэкі з цягам часу на гэта падзабілі, пачаўшы таксама выкарыстоўваць гульні як зняважлівы цэтлік у дачыненні да паганскіх рытуалаў. Таму за ўплыва заходніх тэкстаў, а таксама жорсткай неабходнасці нешта рабіць з праявамі паганства сярод вяскоўцаў, гульні даволі часта крытыкаваліся без права на апеляцыю. Тым не менш, інтэлектуальныя тренды ўсё ж такі даходзілі і сюды, таму і пачалі прыходзіць рэнесансныя творы на ўсход, што працягвалі лінію Фамы Аквінскага. І, здаецца, ён ж, як бачым, рэабілітаваў гульні, але коштам інфантылізацыі. Ён літаральна звёў сферу гульняў да сферы дзіцячай актыўнасці. Гэта дзецям карысна, а дарослыя могуць рэдка пасмяяцца, а так няхай ходзяць і моляцца. Ці ходзяць на працу, што стала даволі жорстка праяўляцца ў логіцы кальвінізма, якая вымушала людзей больш займацца прадуктыўнай працай, як паказчыкам збаўлення, чым марнаваннем часу ў гультайскіх забаўках. Пры гэтым усім айцец рэфармацыі, Мартін Лютер, быў сімпатызуючым да феномена гульні. Ён, з аднаго боку, спрабуючы чэрпаць веды толькі з пісання, а з другога боку, знаходзячыся пад уплывам нямецкага містыка Йохана Таўлера, не проста прыйшоў да класічных інтэрпрэтацый прытчаў Саламона і псалтыра, але і пачаў даводзіць, што Бог гуляецца з людзьмі заўсёды, праяўляючы сваю гулівасць у гісторыі, кінетычна увасабляючыся, падпарадкоўваючыся правілам гульні. Толькі гуляецца Бог у Лютера хутчэй як баця-троль, бо ён літаральна сцябецца праз гісторыю над людзьмі, але не для таго, каб паздзеквацца над імі, а каб выпрабаваць іх веру, заклікаючы іх да кааперацыі з сабой і іншымі людзьмі ў межах царквы. Бо толькі ў межах такіх гульняў чалавек разумее тое, што ён слабы нават перад такой мітуснёй, як смерць і рэпрэсіі, што вымусіць яго да шчырага звароту да Бога. Таму для Лютера Бог, што не гуляе, веры не патрабуе. Для іншых пратэстантаў, але ад Цвінглі, такая канцэпцыя бога-троля была чужыннай. Таму яны называлі ў дусе блажэннага Аўгусціна гульні мітуснёй. А ўплыў нямецкіх пратэстантаў-рацыяналістаў на РПЦ, асабля пасля рэформы Пятра I, якія пераўтварылі яе літаральна ў ведамства пры дзяржаве, зрабіў шмат да рацыяналізацыі духоўнага жыцця ў расійскай імперыі. І займацца містычным багаслоўем было не ў пашане, таму і пра асаблівую містыку гульняў ніхто не прыгадваў. А педагагічна-псіхалагічная думка расійскай імперыі разглядала гульні амаль выключна як дзіцячую актыўнасць. Выключэннем з'яўляўся, напэўна, самы першы буйны педагог Канстанцін Ушынскі, які апісваў патрэбу ў гульнях як духоўную і характэрную для ўсіх людзей. Што пасля ў творах Леванеўскага, Сакалова, Лазурскага, Нячаева, Пакроўскага, Капцерага і Краеўскага было рэдукавана да звышмоцы дзіцячай фантазіі. А Юркевіч дык увогуле прапаноўваў падыход англійскіх сярэднявечных біскупаў. Тренд на такую інфантылізацыю гульні працягнуўся і ў Саўке.
Прытым, калі даследчыкі расійскай імперыі дапускалі магчымасць экстрапаляцыі сваіх развагаў на сусвет дарослых, то ў Саўку гульні яшчэ больш інфантылізаваліся. Усё з-за ідэалагічнага фрэйма таварыша Пляханова, што разглядаў працу як айца ўсіх культурных формаў, а значыць і гульню як культурную надбудоўку, што павінна рыхтаваць маладзёнаў да працы, сімулюючы апошнюю. То бок адбыўся нейкі камбэк у заходняе сярэднявечча. Толькі гульня цяпер не мітусня над задумай боскай, а над працоўнымі адносінамі. Не ўпісваўся ў гэтую рамку толькі Інакенці Жукаў, айцец-піянеры, што бачыў у гульнях прастору альтэрнатыўнага жыцця. Усе тыя, хто былі пасля яго, Макаренка, Выгодскі і Эльконін, яны былі верныя рамцы Пляханова. Прабілі яе толькі бліжэй да канца Савецкага Саюза, так званыя метадолагі Шадравіцкага, да якія тычацца і наш Уладзімір Мацкевіч, якія разглядалі гульні як спосаб рашэння асаблівых задачаў. Але метадалогія стала настолькі душнай, што яе нават сёння складана зразумець і падрыхтаванаму чалавеку. Чаго там ужо казаць пра дэфолтных смяротных. Але ладно, я паспрабую патлумачыць, у чым сэнс. Калі вельмі коротка, метадолагі працавалі перадусім з мысленнем чалавека, і іх задача палягала на тым, каб змяніць чалавечую думкадзейнасць, што праяўляецца ў стаўленні да праблемаў і спосабаў іх вырашэння. Інакш кажучы, скіраваць чалавека да самавызначэння, змены сваёй ідэнтычнасці да канкрэтнай сітуацыі. Гульні ў іх сістэме гэта спосаб замацавання новага стаўлення да рэчаў метадам яе рэалізацыі ў сімуляцыйнай сітуацыі. Часам, каб эфект быў мацнейшы, гэтаму ўсяму надаецца асаблівы пафас, што робіць досвед удзелу ў такіх гульнях блізкім да досведу удзелу ў рэлігійных рытуалах. Таму мы бачым сітуацыю наступную. Ва ўсходнеславянскім рэгіёне так сталося, што за аб'ектыўнай патрэбе ў барацьбе з дэвіяцыямі веравызнаўства і іншымі духоўнымі інверсіямі гульні трапілі пад удар. Але з-за таго, што стыль багаслоўствавання ў рэгіёне быў пераважна практычны, а грэкам ужо было далёка не да гэтага, пераасэнсоўваць гульні ў адпаведнасці з усходняй традыцыяй неяк не атрымоўвалася. Таму пачалі браць заходнія тэксты, што звялі гульню да дзіцячых забавак, і на хайпе рацыяналізма раскруцілі гэта да такой ступені, што па-іншаму асэнсаваць ігры і гульні асабліва ніхто і не спрабаваў. І такое стаўленне перакінулася і на відэагульні. Каб трохі зразумець сітуацыю з так званым праваслаўным геймдэвам, трэба разумець агулам спецыфіку ўзаемадзеяння відэагульняў з традыцыйнымі рэлігіямі. Гэтай тэме па-добраму трэба прысвяціць асобны вялікі відасян, але тут я абмяжуюся некалькімі ўводнымі, якія трэба трымаць у галаве. Відэагульні – гэта новыя медыа, асноўнымі спажыўцамі якіх з'яўляюцца людзі датычна да так званага кіберграмадства, што складаецца збольшага за прадстаўнікоў сярэдняга еўрапеізаванага класа. І гэтыя людзі, калі спажываюць кантэнт у лічбавых прасторах, пакідаюць там свой след, так званыя бочныя сацыяльныя дадзеныя. Працэс пакідання такіх дадзеных падчас спажывання кантэнту называецца празумцыяй. Для нас нюанса празумцыі з'яўляецца вельмі важным, так як архітэктура новых медыа спрыяе сама па сабе гэтай празумцыі, бо па яе выніках фармуюцца устойлівыя культуры лічбавых медыа са сваёй неаміфалогіяй і кам'юніці, што абмяркоўваюць свой досвед спажывання, спрачаюцца, у каго гэты досвед лепшы і унікальнейшы. І гэтыя абмеркаванні апынаюцца своеасаблівым сацыяльным клеем, што фармуе новую ідэнтычнасць, якая завязваецца на спажыванні кантэнта з аднаго медыа, а значыць прывязваюць людзей да гэтых медыа, каб яны далей празумкавалі новыя бочныя дадзеныя і як следства давалі ім больш увагі, ці нават грошаў. Але што спрыяе такой камунікатыўнай варонцы? Падтрымка высокай дынаміцы рэфлексіі,
публічнасць спажывання, механізмы рынкавай канкурэнцыі, а таксама зусім іншае разуменне этыкі камунікацыі, што змяняе ўяўленне аб аўтарытэтнасці, агентнасці і аўтэнтычнасці дзейнасці. І гэта на практыцы вядзе да таго, што ў відэагульні, як новыя медыа, самі па сабе апынаюцца больш эфектыўнымі для распаўсюду захопліваючых увагу, эстэтычна прыемных і забаўляючых рэлігійных брыкаладжаў, то бок рандомных, нованаробных міксоў, знакаў і ідэяў, што тычыцца рэлігійнай сферы. А значыць, відэагульні самі па сабе больш эфектыўны ў стварэнні пазнавальна-забаўляльных прастораў са спецыфічным рэлігійным кантэнтам, чым як сродак стварання збавітельных прастораў у класічным сэнсе. Таму той жа Бейнбридж называў відэагульні сродкам секулярызацыі, але ў сэнсе не знішчэння рэлігіі, але яе змянення. Так яна спрыяе фалькларызацыі рэлігійных элементаў, то бок пераводу іх у сферу некантралюемых інстытутамі народных тэкстаў, і эстэтызацыі, пераўтварэнню іх у прыемныя візуальныя прышпілы, і, як следства, рэпаганізацыі. Найбольш падрабязна гэта ўсё апісваў Ларс де Вільд пры апісанні канцэпцыі так званай поп-тэалогіі, змест якой зводзіцца да ідэі таго, што відэагульні прапаноўваюць камерцыйна пераасэнсаваны і адрэфлексаваныя канцэпцыі рэлігійныя, якія мусяць падыходзіць для ўсіх і нікога не крыўдзіць, каб мага большая колькасць людзей магла азнаёміцца з іх кантэнтам, пачаць яго абмяркоўваць і фармаваць поп-тэалогіі як бочныя дадзеныя, што будуць укараняць людзей у пайгрульках шляхам іх рэлігійнага яднання. То бок у гульні можна запіхваць што заўгодна, квазінавуку, эзатэрыку, знаёмыя рэлігійныя сімвалы, каб пасля геймеры гэта спажывалі і стваралі свае тэалогіі і ці рабілі выдуманы лор. І для гэтых задачаў традыцыйныя рэлігійныя наратывы не падыходзяць ад слова зусім. А каб падыходзілі, іх трэба падаць так, каб усе тое прынялі, каб тое было цікава. Але гэта можа прывесці да падгарання пуканоў, бо гульня павінна даваць магчымасць гуліва адрэфлексаваць, часам нават падкрытыкаваць, што вельмі кепска стакаецца з жорсткім дагматызмам таго ж хрысціянства. Канфлікт утвараецца. Як можна абгуляць нязменныя дагматы як прадмет веры так, каб і ісціну адлюстраваць і каб цікава было? Звычайна тое вельмі цяжка, таму на такія гульні ці бамбяць веруны, ці гульні ў сваёй строгасці пачынаць уяўляць сабой сумнёўны кавалак кода, які нікому не будзе цікавым. Нават самім веруючым, бо верунам не патрэбны дадатковыя каналы знаёмства з духоўным. У них ёсць класічныя медыа, там цэрквы, кніжкі. Таму, калі нехта намагаецца стварыць хрысціянскую гульню ці праваслаўную гульню, ён павінен быць вельмі таленавітым чалавекам. Інакш атрымліваецца нейкае ці квазіхрысціянства, ці сумнае хрысціянства ні для каго. І актуальныя прыклады гэта паказваюць. Глядзіце, на тэрыторыі ўсходнеславянскіх краінаў відэагульняў, якія ставілі бы сваёй мэты навучанне праваслаўю ці абарону праваслаўю, не вельмі-то шмат і было. А з-за таго, што біскупы, як мы высветлілі раней, глядзелі на тое даволі сумнёўна, распрацоўвалі такія праекты сапраўдныя аматары. І прыпала гэта на часы росквіту флэш-гульняў. Таму большая частка з гэтых гульняў гэта ці праваслаўныя квізы, а-ля «Мая першая Біблія», «Уладкаванне храма» і «Паломнік», ці нейкія праваслаўныя лічбавыя пазлы. Праваслаўных іншых рэгіёнаў сусвету гэта таксама тычыцца. Грэкі, напрыклад, падтрымліваюць працу сайта з міні-гульнямі «Жывыя святыя», якія збольшага з'яўляюцца квізамі. Балгары прыдумалі так званы арткоін, які з'яўляецца лічбавым музеем ікону з інтэграванымі квізамі. Аналагічным прыкладам з'яўляецца, але без 3D-прасторы, іконаграм. Выбіваецца з гэтай карціны быўшы ў свой час адносна папулярны ваўка квіз мытарства, бо ён хаця і геймплейна прымітыўны таксама, але ён базуецца на недагматычнай канцэпцыі, а значыць вельмі гнуткі, што знайшло сваё адлюстраванне ў візуале гульні, для якога характэрныя элементы боді-хорара. Апошні чамусьці, як пакажуць прыклады далей, даволі папулярны ў праваслаўнічаў.
Але заснаванасць на недагматычных, але рэлігійных элементах яшчэ не з'яўляецца адразу білетам у клуб цікавых гульняў. Амерыканец калісьці зрабіў гульню на падставе сюжэта лесвіца Якова, у межах якой гулец павінен проста коўзаць па лесвіцы ўверх, амінаючы дэману і чытаючы мудрыя думкі. Гоначцы Тэтрыса па-праваслаўнаму. О! І ўсе гэтыя прыклады яднае што? А менавіта адсутнасць смеласці да рэфлексіі над рэлігійна-дагматычным. Прытым ёсць залежнасць. Чым гульня менш закранае сферу дагматыкі, а там, кажам, мастацтва, тым яна апынаецца больш смелай. Ну і тое не дзіўна. Рэфлексаваць над недагматычным не страшна, бо тут і ў ерась шанец упасть менш. Але існуе нейкая мяжа ў рэфлексіўнасці, па-за якую такія катэхізацыйныя праекты не ідуць. Але ідуць гульні з праваслаўным зместам, але які выкарыстоўваюцца не для навучання, а для сторітэлінга. І такія гульні ўжо з'яўляюцца даволі цікавымі, да і аўдыторыя іх прымае, акрамя праваслаўных іерархаў. Такімі гульнямі з'яўляюцца два хорары румынскага паходжання «Шэры світанак» і «Апошнія дні Лазара», а таксама рускі праект «Індыка». Яны вельмі моцна эксперыментуюць у візуале, дазваляюць сябе дадаваць элементы эзатэрыкі і псіхадэлу ў сваё апавяданне, а часам нават крытыку актуальнага парадку дня. Так, «Шэры світанак» апавядае гісторыю англіканскага святара, які забіў выпадкова свайго прыемнага алтарніка сына, літаральна з'яўляецца праваслаўнай крытыкай цэлібатнага святарства, у межах якога святары не могуць будаваць здаровыя сем'і. «Апошнія дні Лазара» прапагандуе ідэі а-ля «пакладзі сэрца за бліжняга свайго», а таксама асуджае цягу да ведаў дзеля ведаў, што можа парадзіць ганарлівасць пры доступе да эзатэрычных таямніц. Цікавым таксама уяўляецца, што гульня, ідучы за ідэямі паламы, ілюструе прасторы, дзе людзі дзейнічаюць з Богам амаль як райскія, а рэгіёны Богам пакінутыя праз элементы біямасы і жахлівыя абамінацыі, што з'яўляецца бруталізацыяй праваслаўнага разумення граху. Падобнае, дарэчы, прасочваецца і ў «Шэрым світанку». «Індыка» з'яўляецца гісторыяй траўмаванай дзяўчыны, якая спрабавала знайсці ў манаскім жыцці прастору, дзе можна літаральна нафарміць поінтаў веры для таго, каб атрымаць збаўленне за свае грахі. Але пагоня за гэтымі поінтамі вядзе толькі да яшчэ большага трапляння ў грэх і, як следства, у трагедыю. Тым самым «Індыка» крытыкуе геймівізацыю рэлігіі і пошук праз яе збаўлення па факту дзеяў, а не веры. Ну і інстытуты, якія карыстаюцца такой гейміфікацыяй. І тут мы бачым, гэтыя гульні вельмі рэфлексіўныя, але не ў тэмах, якія тычацца дагматыкі. Яны рэфлексуюць над духоўнасцю, паказваючы яе ў новых фарбах, што робіць іх добрымі гульнямі, хаця не без спрэчак. Але існуюць гульні, якія яшчэ больш дазваляюць сябе гуляцца з праваслаўнай эстэтыкай і сэнсамі. Але яны яшчэ менш кранаюць нейкіх сэнсавых поляў рэлігійнай традыцыі, з якой яны ўзаемадзейнічаюць. Тым самым яны з'яўляюцца ці сцёбам над актуальнымі гістарычнымі падзеямі з жыцця веруючых, як гульня «Не пускай пусіраюць у храм», ці цалкам выдуманымі гісторыямі, дзе ад праваслаўя толькі візуальны стыль, як у «Хевентейкер». Апошняя, з'яўляючыся пераробкай «Хелтейкера» на праваслаўны манер, пазіцыянавалася як замена пратэстанцкім адукацыйным праграмам, хаця яна сама па сабе веры не учыць. Чымсьці сярэднім паміж такой татальнай гульнёй і наратывам унутры традыцыі з'яўляецца рускі праект «Чорная кніга». Гэта ралявая гульня прапаноўвае а-ля казачную гісторыю ў сусвеце, дзе праваслаўна і фіна-угорскія міфалогіі суіснуюць, але працэдуральная рыторыка гульні, не гледзячы на 4 магчымыя канцоўкі, схіляе гульца да фармавання пазіцыі, адпавядаючай праваслаўнай этыцы. Наратыў кнігі разварочваецца вакол Васілісы, каханы хлопец, які здзейсніць, за чаго яна трапляе ў адчай, а пасля пад уплыў свайго дзеда, што вучыць яе чорнай магіі і прапановы спусціцца ў пекла да сатаны на паклон, каб папрасіць таго уваскрасіць пацанёнка. Што з гэтага атрымаецца, залежыць ад гульца і яго маральных выбараў. Тым самым складваецца даволі відавочная тыпалогія.
Існуюць дагматычна нерефлексіўныя гульні, існуюць недагматычна і нерефлексіўныя гульні, а таксама унутрытрадыцыйныя недагматычныя рэфлексіўныя гульні і пазатрадыцыйныя недагматычныя рэфлексіўныя гульні. Не ўпісваюцца ў гэту катэгарызацыю гульні амерыканскага распрацоўшчыка студыі святога Ігнація, якая спрабуе рабіць серыю кароткіх адвенчураў, прысвечаных жыццям святых, Сінаксерыён. Прытым яны плануюць рабіць і экшн-RPG падзеям апостальскім і жыццям асобным, напрыклад, Міколы Цудатворца ці Патрыка Іглянскага. Але чаму не ўпісваецца? Бо яны бяруць недагматычны, але і не вельмі любячы флексію матэрыял, прапануюць пераказ гісторыяў з шэрагам гульнявых дапушчэнняў. І пры ўсім гэтым аўдыторыі абмежаванай гэтыя прадукты заходзяць. Прыкладна такую залатую сярэдзіну тыя, хто нешта ў гульнях сярод святароў разумець, хацелі бы бачыць. На ўскрайняк унутрытрадыцыйныя недагматычныя рэфлексіўныя гульні. Таму у той жа Расіі, калі пачалася інтэграцыя рускіх традыцыйных каштоўнасцяў ва ўсе медыа, біскупы некалькі разоў агалошвалі тое, што будуць стварацца праваслаўныя блокбастары. Але далей заяваў справа не пайшла. Таму можа быць і лепей, бо там такія праекты планаваліся. Нейкі праваслаўны праект пра бітву Барадзіна з невядомым зместам. Ці гульня, дзе мы ў якасці біскупа Мікалая павінны заснаваць у Канстантінополі рускую метраполію і пераканаць Бармалея, то бок скаверканага патрыярха Варфаламея, прыняць наш амафор і тытул біскупа Златарожскага. Пры ўсім гэтым у Расіі ўсё ж такі нядаўна пачалі рабіць нейкі праваслаўны дыска-элізіум, лесвіца ў неба. На першую частку гэтай лічбавай паігрулькі ў жанры візуальная навелла далі ў канцы 25-го года ажно 265 тысяч баксаў дзяржаўных грошай, а зверху плануецца накінуць яшчэ 132 тысячы. Праект будзе рабіцца на Юніці нейкай ноунейм канторы. Таму у меня ёсць адчуванне, што нават калі нешта і рэлізніцца, то гэта будзе хохмай. Та і шчыра не думаю, што нехта будзе пакрыўджаным. Бо, як я думаю, іерархія цвяроза адзначае сваю канкурэнтназдольнасць на гэтым вялікім рынку. Дакладней, адсутнасць гэтай канкурэнтназдольнасці. Адукацыйнай праграмы канца нулявых, як бачым, нікому патрэбныя не былі, а сёння рабіць нешта такое цяжка, бо канкураваць з мільярдам пратэстанцкіх такіх праграмах цяжка. Раўна як і выдаць нешта больш сур'ёзнае для аўдыторыі, якая збольшага ў лічбавай прасторы рэфлексіўна адпачывае, а не грызе граніт тэалогіі. Таму і акцэнт робіцца не на лічбе, а на аналагавых гульнях, асабліва на столках для зусім маленькіх. Тое танна, разумела, та і менш пужае кансерватыўна наладаваных людзёў. І, што важна, эфектыўна знаёміць ужо з маленствам з ісцінай. Таму мы бясконца можам прыгадваць у палеміцы з кансерватыўнымі бародамі ў падрасніках нейкага Александра Кухту, што з маргіналам катаў у танкі на стрыме, ці саму Мажуку, што пазітыўна адгукаўся аб францысканцах, што шпіляць у прыстаўку. Прыгадаць магу і даволі камплементарнага да гульняў Паўла Астроўскага, што ўспрымаў іх як сродак камунікацыі ў межах сям'і. Ці нават Ахлабысціна, што катаў у Постаў і Ваху. О, правда, ладно, апошні гэта не аўтарытэт, калі што. Таму, пакуль царкоўную палітыку да гульняў вызначае большасць, што ўспрымае лічбавыя гульні, дай бажа, як дзіцячую забаўку па навучанню ў веры, калі не проста як нешта грахоўна, мы будзем і далей мець справу з копіямі навучальных карцянак у лічбе. Такім чынам, мы зноў на гэтым канале з'яўляемся сведкамі сітуацыі, калі ў якасці сапраўднай ісціны большасцю прадстаўнікоў аднаго духоўна-ідэалагічнага інстытута прасоўваецца ідэя, якая не з'яўляецца гэткай. Але варта адзначыць, што гэта ідэя з'яўляецца адным з прымальных варыянтаў асэнсавання феномена, які не з'яўляецца дагматычна зацверджаным, але быў дастаткова прыдатным у пэўны гістарычны момант. Проста, як яно часам бывае, замацавалася ўжо ад звычцы.
Але, як мне здаецца, сённяшняе прасоўванне царкоўным калектыўным несвядомым заходне-сярэднявечных канцэпцыяў гульні як дзіцячага і шкоднага для дарослых з'яўляецца небяспечным для самой царквы. Царквы, прадстаўнікі якой заўсёды выкарыстоўвалі найбольш актуальныя сродкі масавай камунікацыі для распаўсюду сваіх ідэяў. Але я не заклікаю вас вяртацца да безумоўнага аптымізму айцоў антычнасці, бо адмаўляць вынікі лічбавай сацыялогіі і этнаграфіі было бы глупым. Але іх трэба прымаць да ведама, бо менавіта тады мы прыйдзем да ідэі стварэння дыскусійных відэагульняў, якія можна будзе абмяркоўваць са сваім духаўніком. Бо, як лічыць Сара Боўман, добрая гульня тая, якая пакідае за сабой шмат думак, а ўплывае яна тады, калі ёсць з кім гэтыя думкі абмеркаваць. Таму давайце і мы з вами будзем абмяркоўваць наш агульны досвед ад гэтага відэаматэрыялу разам. Каб не згубіцца, заклікаю вас да падпісцы на гэты канал, а таксама на свой тэлеграм. А каб яшчэ больш людзей дазнавалася пра нашае маленькае кам'юніці і прыядналася, заклікаю вас да ацэнкі і распаўсюду гэтага матэрыялу. А калі вы захочаце мне аддзячыць, то можаце разглядаць розныя варыянты платнай падпісцы на Патрыёне ці функцыю аднаразовага данату на Баймея Кофі. Вашы ахвяраванні так ці інакш будуць падтрымліваць мяне і коцікаў сытымі, а значыць і стабільны выхад кантэнту таксама. А на гэтым на сёння ўсё. Таму беражыце сябе, а я папоўз па сваім смаўжыным справам. Да сустрэчы!